Добрый дзень, шаноўныя гледачы, чытачы. Добры дзень тым, хто глядзіць экстрэмісцкае фармаванне ОРШ-ЭУ. Мы звычайна не робім інтэрв'ю, так склалася, не самае папулярнае у нас на сайце метад падачы інфармацыі, але сёння унікальная падзея, дакладней на мінулым тыдні выйшла унікальная падзея, хочацца пра яе пагаварыць, таму вырашылі паспрабаваць вот такі фармат, бо тэкстам занадта доўга пісаць, словамі, напэўна, болей скажам. Са мной на сувязі Артём Сізінцаў, аўтар кнігі «На старт і ў тэмпе». На мінулым тыдні было абвешчана, што кніга гатова. Гэта кніга пра аршанскі футбол, пра гісторыю футбола на Аршаншчыне, пра гісторыю ўсіх нашых больш-менш заўважных камандаў. І сёння давайте паговорым за Артёмом, што гэта, як гэта і як можна знайсці, атрымаць гэтую кнігу, каму яна будзе даступна. Першае пытанне, Артём, нават беларускамоўныя людзі не зусім зразумелі тваёй пазіцыі. Ты называеш футбол у кнізе ножным шпурляком. Адкуль гэта, што гэта, за што ты так узненавідзеў футбол, што ты вырашыў яго перайменаваць, за што ты узненавідзеў само слова? Шчыра вітаю ўсіх чытачоў і гледачоў ОРШ-ЭУ. Насамрэч, гэтыя праявы ненавісці, так званыя, яны з'явіліся яшчэ ў сярэдзіне 20-го стагоддзя. Славуты беларускі ксёндз Пётр Татарыновіч, які прынцыпова заўсёды выступаў за беларускую мову, ведаў некалькі дыялектаў мовы і прынцыпова рабіў свае прыпавесці, звароты, адозвы да людзей, да парафіянаў на беларускай мове у тыя часы, калі паўсюль у касцёле панавала польская мова, і ён насуперак гэтым прадпісанням, парадам і настойлівым загадам все адно вёў сваю дзейнасць па-беларуску, за што быў высланы ў глыб Польшчы, дзе трэба было ўжо камунікаваць з палякамі, адпаведна ён быў вымушаны ўжо тады па-польску весці свае прыпавесці, але тым не меней кожны раз пры кантактах з беларусамі, затым ён заснаваў беларускую службу ватыканскага радыё, он заўсёды адстойваў беларушчыну у самыя неспрыяльныя моманты і пры бальшавіках, і заўсёды быў прыхільнікам роднага слова. Ён ведаў некалькі дыялектаў, цудоўна размаўляў, прыродная мова ў яго была і натуральна, і адпаведна ён запісваў словы таксама адметныя з гаворак, іх уводзіў у літаратуру. Адным з такіх словаў сталася слова шпурляк, якое ён зафіксаваў, магчыма, на Ляхавічыне, магчыма, на сваёй малой радзіме, магчыма, дзесьці яшчэ, і вырашыў менавіта так называць гэты прадмет для гульні бол, ці, як больш папулярна ў сучаснай беларускай мове, ва ўзусе мяч. Адпаведна, затым доктар Ян Кастанкевіч, славуты беларускі мовазнаўца, вырашыў, што трэба называць ножным шпурляком футбол, і адпаведна ўвёў гэта ў свой беларуска-расійскі слоўнік, выдаў яго, і адпаведна словазлучэнне ножны шпурляк стала існаваць. Яно ўжывалася і ў інтэрнэце некаторымі людзьмі, я ў прыватнасці ўжываю яго ў сваіх онлайн-дзённіках. Яно не перабіла па папулярнасці слова футбол, і слова футбол ніхто не заклікае ігнараваць, у тым ліку я, гэта добрае слова. Я бы прапанаваў нават размежаванне пэўнае, каб супольна ўжываць два словы, якія сапраўды прыдатныя і важныя для беларускай мовы, для апісання падзей. Ну і слова ножны шпурляк, яно набліжае нас не толькі да беларускага пурызму, оно паказвае сутнасць укаранення гэтай з'явы ў мову, бо адаптоўваць некаторыя рэчы, якія мала знаёмыя людзям, можа быць, не мае ніякага сэнсу, а вось хаця б зрэдчас, хаця б у якасці сіноніму называць футбол ножным шпурляком цалкам можна і лёгка для мовы, і гэта з'ява давно вядомая, давно распаўсюджаная ў Беларусі, яна не з'яўляецца чымсьці новым, таму чаму б не ўжываць? Ну, для мяне, як для беларускамоўнага чалавека, для мяне ножны шпурляк гэта было адкрыццём прям. Это было зусім новае. Добра, 13 гадоў, калі не памыляюся, ты працаваў над кнігай.
якія архівы, якія людзі, што і хто быў крыніцамі і наколькі шырокія крыніцы інфармацыі былі для кнігі? Тут варта сказаць, што мы не Брытанія, дзе кожны тыдзень выходзіць нейкая кніга пра ножны шпурляк і можна бачыць шмат інфармацыі ў архівах і так далей. У Беларусі з гэтым вялікія праблемы, не толькі, канешне, у спартовай галіне, у многіх іншых галінах часта не знайсці гэтых архіваў, часта не знайсці дакументаў, а парою яны проста знаходзяцца за межамі краіны. Тут быў все-таки вялікі разнос, тым не меней, крыніцаў, было дзе браць інфармацыю, гэта былі і брашуры, і даведнікі, якія выходзілі ў папярэднія гады, не толькі пра аршанскія клубы, а пра каманды Віцебскай вобласці, у прыватнасці, агульныя агляды гісторыі беларускага ножнага шпурляку, і таксама выходзілі кнігі пра рэгіянальныя падзеі ў футболе. Адпаведна, там у Крычаве, у Светлагорску, у Слоніме, у іншых месцах выходзілі кнігі, брашуры, даведнікі, зноў жа пра і праграмкі, з праграмак матчавых таксама можна было чэрпаць інфармацыю статыстычную, успаміны пра гульні мінулага, фотаздымкі. Акрамя таго, я стаў актыўным наведнікам, такім ледзь не жыхаром бібліятэк і архіваў розных. Гэта і Віцебскі архіў, аршанскі занальны архіў, і беларускі нацыянальны гістарычны архіў, і проста нацыянальны архіў, бібліятэкі розныя, ад аршанскіх да нацыянальнай бібліятэкі ў Менску. Гэта розныя звесткі, у тым ліку латышская прэса, бо аршанскі старт сустракаўся з рыскім вэфам, і таксама там можна было чэрпаць інфармацыю. У Латвіі выходзілі манаграфіі, публікацыі пра гэты паядынак. Адпаведна, вельмі шырокія крыніцы насамрэч, хаця, канешне, хацелася б эту шырыню павялічыць, бо відавочна, што ў некаторых момантах утвараюцца прагалы, ёсць моманты, дзе просто не хапае, нават не заўсёды вядомы лік гульні, не заўсёды вядомы склад нашай каманды, адной з камандаў, бо кніга не толькі пра старт, кніга пра бараньскі тэмп, кніга пра вусцянскі колас, пра многія іншыя клубы, якія былі на Аршаншчыне. І таксама, безумоўна, вельмі карыснай, каштоўнай крыніцай, найкаштоўнейшай хіба з'яўляюцца, на адным узроўні з дакументамі архіўнымі з'яўляюцца размовы, мае інтэрв'ю, гутаркі з трэнерамі і гульцамі тых камандаў, якія выступалі вось у 50-е, у 60-е, 70-е, ва ўсе дзесяцігоддзі. Гэта былі неацэнныя, проста неацэнны досвед размаўляць з імі, калі яны дораць альбо паказваюць табе фотаздымкі, ты можаш, дазваляюць табе зрабіць прынамсі копіі. Некаторыя людзі аддавалі арыгіналы, бачачы, што я сур'ёзна цікаўлюся паглыбленую тэму. Гэта вельмі каштоўныя ўспаміны, якія, вядома, не маглі трапіць у нейкія дакументы, напрыклад, пра тое, што на Аршанскім стадыёне, вось цяперашнім цэнтральным, доўгі час не было душа, і доўга яго абяцалі улады зрабіць, і гэтыя абяцанні проста цягнуліся гадамі. І хто бы пра гэта ўспомніў, каб не футбалісты мінулага. А яны ўспомнілі, яны расказвалі, як што некаторыя гульцы прыезджыя гатовыя былі нават ісці ў Днепро купацца, балазе, Днепро блізка вельмі знаходзіцца да стадыёна, яны збіраліся туды, каб проста хаця б асвежыцца пасля гульні, калі ты цалкам мокры, калі лета, напрыклад, спёка, а душу няма на стадыёне. Гэта была цэлая праблема. Таму гэта неацэнныя гутаркі, і агулам вельмі цікава паціснуць руку. Гэта вялікі досвед і вялікі гонар для мяне, паціснуць руку, часам абняцца з гульцамі, з трэнерамі мінулага, якія зрабілі вялікі ўнёсак у наш спорт, пісалі, рабілі, фактычна стваралі летапіс аршанскага спорту. Гэта унікальна, і гэта таксама вельмі вялікая крыніца інфармацыі. На жаль, сустрэцца з многімі людзьмі не ўдалося праз пэўныя абставіны, і найперш праз абставіны таго, што людзі сыходзяць з гэтага свету. Натуральна, гэта часта немаладыя людзі, і яны пакідаюць наш свет. Некалькі разоў давалася
сустрэцца з чалавекам, пераадолець ляноту, пераадолець вот, фактычна дзякуючы напісанню кнігі я зразумеў, што нельга нічога адкладаць на заўтра, калі для цябе гэта вельмі прынцыпова, і калі ты гэтым жывеш, бо заўтра можа не наступіць. Былі такія моманты даволі тужлівыя, калі ты сустракаешся з чалавекам, размаўляеш з ветэранам аршанскага ножнага шпурляку, записываешь неацэнныя проста звесткі, слухаеш ягоны голас потым яшчэ дома, пераслухоўваеш шмат разоў, пакуль здымаеш это інтэрв'ю, здымаеш звесткі, якія ён казаў, разглядаеш здымкі, і потым праз некалькі дзён, літаральна ці тыдняў, табе сваякі паведамляюць, ці нехта, хто яго знаў, таксама паведамляюць, што чалавека ўжо няма на свеце. І такая туга на сэрцы, але адпаведна і радасць таксама, бо чалавек перадаў каштоўную інфармацыю, якую не гаварыў нікому, і ягоныя ўспаміны засталіся, яны будуць у кнізе, але пры гэтым таксама у кнігу натуральна, як і у кожнага аўтара, увайшло не ўсё, бо трэба заўсёды скарачаць, трэба глядзець фармат. Але гэта неацэнна, і гэта вельмі каштоўныя ўспаміны, калі ты сустракаешся з чалавекам, ён табе іх перадае. Кніга называецца «На старт і ў тэмпе». Хто не ведае, ФК Орша гэта раней гістарычна называлася «Старт». Тэмп гэта бараньская каманда. Ты зараз яшчэ ўзгадал усцянскі колас, пра яго таксама ў кнізе. А за што ты праігнорыў Лакаматыў? Все ж таки это самая старая з сёння існуючых камандаў у Оршы. Так, паводле наяўных звестак, аршанскі Лакаматыў заснаваны ў 1924 годзе, то бок сёлета стагоддзе каманды, і гэта абсалютна унікальная падзея, але трэба было выбіраць. Я крыху закрануў гэтую тэму фармату і аб'ёму кнігі, што давялося скарачаць, і шмат гісторый, кніга насычаная цікавымі гісторыямі, статыстыкай каманды, рознымі табліцамі, фотаздымкамі, якія нідзе ніколі не публікаваліся, будуць упершыню многія з іх апублікаваныя. Але тут трэба было выбіраць, бо немагчыма ўмясціць у фармат загалоўку все назвы, бо все адыгралі велізарную ролю. Лакаматыў быў першы, і акрамя таго, гэта першы ўдзельнік ад аршаншчыны ў рэспубліканскіх першынствах тады БССР. Ну ты гаворыш, што ў назву не влезла, а ў саму кнігу ўвайшоў Лакаматыў аршанскі? У кнігу відавочна. У кнізе і статыстыка першынства 48-го года, 51-га, калі Лакаматыў выступаў на рэспубліканскай арэне, і затым статыстыка, нават як Лакаматыў выступаў у першынстве Оршы, і кубак калінінскай чыгункі, кубак заходняй чыгункі, многія турніры, шэраг імёнаў, прозвішчаў гульцоў, якія выступалі за Лакаматыў, абставіны некаторых паядынкаў адметных. Гэта все ёсць у кнізе, і пра гісторыю аршанскага Лакаматыву ніхто ніколі нідзе не пісаў, ну а тут з кнігі можна будзе ісці. Акрамя таго, адпаведны ёсць падраздзел кнігі, прысвечаны Лакаматыву, і па самой кнізе, па статыстыцы, па сезонах можна таксама глядзець у гэтай разбіўцы, як выступаў менавіта Лакаматыў. Так. Я помню, ў 18-м годзе у нас з табой была супольная гісторыя, калі ты ўжо пісаў кнігу, ўжо меў матэрыялы, ўжо ведаў, калі ў Оршы адбыўся першы матч, і ты на сайце Орша.eu апублікаваў, што, аказваецца, ў гэтым годзе, у 2018 стагоддзя першага матча. І гэта падштурхнула ў выніку аршанскіх спартовых чыноўнікаў хоць неяк адзначыць гэтую гадавіну. Я спадзяюся, што нашу перадачу, наше інтэрв'ю глядзяць хто-небудзь блізкі да чыгуначнага нашага Лакаматыва, і, можа быць, таксама ёсць сэнс паспець яшчэ адзначыць стагоддзя Лакаматыва, хаця, напэўна, з датамі ўжо не атрымаецца, да? Там жа ёсць канкрэтная дата, калі першая ўзгадка пра Лакаматыў аршанскі, не? Ёсць тэлеграма, якая павяшчала пра прыбыццё каманды. Ну, гэта не так важна. Самае галоўнае проста адзначыць, убіцца вось у гэты час. Самае галоўнае, каб проста гэта было шчыра зроблена, ну, бо стагоддзе аршанскага ножнага шпурляку адзначалі праз год пасля яго. Тады яны не здолелі, у 18-м годзе яны проста... Яны проста не ведалі, да. Яны, магчыма, самі проста з нашай публікацыі даведаліся, што гэта так, хаця, зноў жа, гэта я не беру на сябе лаўры першаадкрывальніка, бо першым пра гэта напісаў яшчэ Віктор Плысаў, славуты віцебскі футбольны статыстык, гісторык.
і журналіст. Ён пра гэта напісаў, ён знайшоў пра гэта звесткі. Я просто гэта пачаў развіваць, пачаў далей глыбей капаць менавіта пра воршу. Ну, бо ён не зацікаўлены быў менавіта у воршы, ён все-таки з віцебскага такога погляду глядзеў. Я глядзеў на гэта як аршанец, як прыхільнік менавіта ўсяго аршанскага, мясцовы патрыёт, і таму гэта была такая гісторыя. Чыноўнікі, магчыма, аршанскія, ніхто, напэўна, і не ведаў пра гэтую дату, і вось даведаліся, адзначылі, за што ім дзякуй, тут ніякіх прэтэнзій, малайцы, все адно, хоць і праз год, але гэта дата славутая, гэтую дату трэба адзначаць было, таму слушна, што яны так зрабілі. Нават калі стагоддзя Лакаматыву ці там яшчэ нейкую іншую адметную дату адзначыць крыху пазней, то зноў жа не так гэта важна. Галоўнае, каб гэта было шчыра, каб гэта было з размахам, урачыста, это вельмі важна. Бо зноў жа, як я казаў, што людзі сыходзяць, многіх ветэранаў няма на свеце, а некаторыя з іх маюць праблемы са здароўем ужо, і калі іх ушаноўваць, калі нейкія сувеніры, падарункі ім дарыць, проста запрашаць іх на нейкую вячэру урачыстую, гэта важна, гэта вельмі важна, гэта нагадвае ім, што яны змагаліся, атрымлівалі свае траўмы, пашкоджанні ў кар'еры нездарма, што іх памятаюць і любяць. Дякую. 1918 год, першы матч у Оршы. Мы, напэўна, больш нічога і не ведаем пра яго, да? Толькі тое, што ён у 18 годзе прайшоў. Ці ты можаш нешта распавесці дадаткова, тое, чаго я не ведаю, тое, чаго я не бачыў у тваіх звычайных публікацыях, але вот у кнігу ўвайшло менавіта пра 18 год. Это што? Гэта вайна, гэта грамадзянская вайна ўжо, гэта ўжо пасля рэвалюцыі, гэта ўжо пасля эсэраўскага бунта аршанскага. У якой атмасферы? Не, разумеешь, я хочу зразуметь, да? Я вот, помнишь, фильм «Зеленый фургон»? Вот там показаны першы адноўлены матч пасля грамадзянскай вайны у Адэсе. І я разумею, у Адэсе, да, все ж таки сапраўды там былі інтэрвенты і англічане, і французы, і яны, ну і ввогуле партовы горад. Як у Оршу прыйшоў футбол ужо ў 1918 годзе? Чаму ён у Оршы з'явіўся? Тут атрымліваецца так, што ножны шпурляк паўсюль развіваўся сваёй хадой. Сваё развіццё ў тагачаснай расійскай імперыі яшчэ атрымлівалі у розных мясцінах па-рознаму. У Адэсе, відавочна, у Пецярбургу іх завозілі брытанскія маракі. Брытанскія рабочыя і ўладальнікі фабрык завезлі футбол, незнаёмы тады нікому, на Донбас, напрыклад. І вось першыя ўкраінскія каманды там ужо пачыналі гуляць. У Оршы, як няма мора і не было такіх фабрык, дзе працавалі бы масава нейкія немцы ці брытанцы, адпаведна, насамрэч няма зараз звестак, хто прывёз. Я ў кнізе раблю некалькі здагадак, хто бы мог прывезці першы мяч, шпурляк, у Оршу, але фактаў, якія бы гэта пацвярджалі ці абвяргалі, няма. І таму мы можам толькі пакуль меркаваць. А што тычыцца гульні, гэта так, гэта была такая атмасфера, і цалкам магчыма, што менавіта праз гэта няма такіх падрабязных звестак, няма складу гульцоў, бо проста не да гэтага было. Гэта быў змораны вайной горад, гэта было... Это такая была атмасфера, людзі страчвалі сваіх блізкіх, людзі чакалі з фронту, не было вядома, што там мір, не мір, чым это все скончыцца, ці, можа быць, зараз працягнецца вайна яшчэ больш на знішчэнне. І каманды сустрэліся, няма ні фотаздымку, нічога з тых падзей. Я мяркую, і хутчэй за ўсё так яно і было, што толькі адна з дзвюх камандаў была аршанская. Гэта былі ўжо юныя, ці, можа быць, не зусім юныя энтузіасты ножнага шпурляку з Оршы, а ім супрацьстаялі хутчэй за ўсё больш абазнаныя віцебскія гульцы, бо ў Віцебску на той момант ужо ўтваралася ліга свая футбольная, і было некалькі камандаў, якія проста прыязджалі, як правіла, якраз першыя гульні аршанцаў былі з віцеблянамі. Таму, у мяне практычна няма сумневаў, што менавіта з віцебскай камандай нейкай, можа быць, зборнай клубаў, можа быць, нейкім канкрэтным клубам
гулялі, сустракаліся тады аршанцы. Ну вось гэта тое, што зараз вядома, іншых звестак насамрэч вось і не захавалася, можна толькі шмат рабіць меркаванняў, гіпотэзаў, але варта шукаць далей. Мяркую, што дзесьці ў нейкім архіве яшчэ нешта знойдзецца. Мне цікава было пачытаць тую тэлеграму, якая відавочна ў кнізе ёсць, хаця я сам не гартаў яе, пра тое, што віцебскі нейкі клуб запрашае аршанцаў прыехаць сваёй камандай пагуляць футбол, і пры гэтым у тэлеграме піша: ні пражыванне, ні харчаванне, ні праезд мы вам не аплоцім, але гатовы бясплатна вас сустрэць на вакзале. Гэта тое, як пачынаўся футбол увогуле нашым рэгіёне. Якія яшчэ адметнасці таго часу 20-х гадоў, ну 19-го, 20-го гадоў, 22-го, 24-го, калі Лакаматыў з'яўляўся, якія яшчэ адметнасці, што адрознівае той футбол ад сённяшняга? Ну, па-першае, тое, што, канешне, не было такой арганізацыі, была віцебская футбольная ліга, якая там увяла свой рэгламент. У Магілёве на той момант яшчэ ў 1911 годзе, калі не памыляюся, зрабілі правілы, яны захоўваюцца зараз у Маскве ў архіве, правілы гульні, прычым там па-расейску было напісана, і не было слова будцы, было напісана сапагі, і адпаведна ў чым гуляць. Ножны шпурляк, якая амуніцыя патрабуецца. Гэта быў больш шчыры від. Зараз у Беларусі таксама гэта не камерцыйна, гэта не параўнаць з тым, што зараз адбываецца ў лізе чэмпіёнаў, калі мэтай арганізацыі гэтых наддзяржаўных з'яўляецца проста паболей грошай зарабіць, тэлеправы і многае іншае. Тады гульцы былі пераважна такімі сябрамі адзін аднаму, бо гэта было хобі, гэта не была прафесійная нейкая такая сцяжына. Людзі зараблялі грошы іншымі справамі, людзі сапраўды служылі ў войску, былі настаўнікамі, лекарамі, і калі ты настаўнічаеш, ты, натуральна, не можаш прысвячаць сябе ўсяго ножнаму шпурляку, але ты ідзеш, гуляеш з сябрамі, у вас нейкая ўтвараецца каманда, вы сустракаецеся, і чым далей, тым болей з'яўляецца правілаў, канкрэтна акрэсленыя нейкія часы сустрэчы, што вось наша каманда сустракаецца з вашай, з'яўляецца форму шылі самі, пралі самі. Сустрэча, як ты згадаў, у тэлеграме апісаная, гэта таксама прыклад шчырасці, бо яны адкрыта казалі, што вось у нашай арганізацыі няма зараз такіх складак, мы не можам сустрэць вас там накарміць, таму бярыце з сабой з дому нешта, і каб есці. Але таксама былі тэлеграмы, дзе каманда гаспадароў абяцала не проста сустрэць каманду гасцей, а размясціць яе ў сябе. То бок не было таксама грошай на нейкія гасцініцы, але была магчымасць размясціць у сябе дома. І кожны гулец браў падшэфны, так бы мовіць, браў гульца з каманды супернікаў, з якімі ему на наступны дзень гуляць, а часам матчы паўтараліся, бо не хацелася губляць часу. Калі раз прыехалі, то давайце двойчы згуляем сёння і заўтра. І яны размяшчалі ў сябе дома. Кожны гулец браў аднаго-двух гульцоў і размяшчаў у сябе дома, у прыватнай, часта гэта ж былі прыватныя дамы тады, это яшчэ такі час, калі не было гэтых там высотных дамоў, і вось так жылі, все па шчырасці, дзелілі там літаральна, яешню смажылі разам раніцай, размаўлялі суддзяў тых самых. Суддзі нярэдка былі самі энтузіасты, і яны не запрашаліся нейтральна, як з нейкага іншага места, на гэта не было сродкаў, не было такіх яшчэ магчымасцяў камунікацыі на той момант, проста бралі нейкага суддзю, трэнера мясцовага, ці гульца іншай каманды, і ён абслугоўваў паядынак. Таксама гэта перыяд, які характарызуецца большай шчырасцю, большай таксама бягучкай такой, вось, бо гульцы былі, ведаеце, не былі такімі сталымі, часта гулец мог закінуць заняткі футболам, пагуляў год-два, потым перайшоў на іншую працу, пераехаў у іншыя мясціны, нейкія краі і завязаў з гэтым, ці невядома, можа быць, пачаў займацца, але ўжо там. Зразумела, у нас сістэма дае, што менш за 3 хвіліны засталося пагаварыць. Я хацеў яшчэ некалькі пытанняў задаць. У прыватнасці пра беларускую мову ў пачатку 20-го. Мы можам зрабіць 2 часткі
інтэрв'ю. Ну, давай гэта спачатку закончым, а там паглядзім, можа быць. Да, таму тады самая квінтэсэнцыя пытанняў, хочацца атрымаць квінтэсэнцыю адказаў меншым за 2 хвіліны. У чым унікальнасць канкрэтна гэтай кнігі для ўсёй рэспублікі, для ўсёй Беларусі? Для ўсёй Беларусі унікальнасць у тым, што кнігі пра гісторыю менавіта футболу не выдаваліся на беларускай мове, практычна іх няма. Таму пісаць і бачыць беларусацэнтрычную пазіцыю, там не проста беларуская мова як такая, там беларуская пазіцыя, бо часта, калі даводзілася глядзець нейкія кнігі чытаць, то там такая савецкая, расейская погляд, наша сталіца Москва. Я не абражаю, не асуджаю іншых аўтараў, але на все свае часы. Яны жылі ў свой час, яны былі прадстаўнікамі свайго пакалення. Цяпер іншае пакаленне. Я хоць і закрануў, яшчэ нарадзіўся ў канцы Савецкага Саюзу, але я цалкам беларускі такі незалежніцкі чалавек. Я бачу сітуацыю як беларус, і я апісваю як беларус, як аршанец. Адпаведна, унікальнасць у тым, што гэта беларусацэнтрычны погляд, гэта беларуская мова пазбаўленая нейкіх такіх заштампаванасці такой савецкай, налёту савецкасці. І гэта вялікі падрабязны збор статыстыкі, прычым шэрагу клубаў. Пра асобныя клубы ствараліся кнігі, але каб стваралася кніга пра канкрэтны рэгіён цэлы, пра аршаншчыну, такога я яшчэ не бачыў, таму у гэтым унікальнасць кнігі. Ну, я-то па шчырасці ўвогуле мала бачыў кніг пра футбол, і калі нешта і бачыў, то гэта выглядала як хутчэй фотоальбом. Но на гэтым нам трэба заканчваць. Дзякуй, Артём, дзякуй за тое, што паглядзелі гэта інтэрв'ю, гэты вот арыгінальны для нас фармат. Заданаціць альбо перадзамовіць кнігу Артёма на старт і ў тэмпе можна на платформе Гронка. Спасылка менавіта на старонку кнігі будзе ў апісанні пад ролікам. Ну і давайте развітвацца, бо можа адключыцца трансляцыя. Да пабачэння. Шчыра дзякую. Чытайце і слухайце ОРШ-ЕУ, рабіце перадзаказ на кнігу. Дзякуй всім.